Па навінах можа падавацца, што Польшчу залівае хваля агрэсіі супраць іншаземцаў. Ці сапраўды гэта так і ці можна гэта стрымаць? І пачатак вялікай гісторыі. Ці сапраўды партыя права і справядлівасць Яраслава Качынскага можа распасться? Гэта падказ зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы абмяркоўваем польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-кам'юніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе зроблена. Перед пачаткам давай запросім людзей на другі дзень народзінаў падкаста зроблена ў Польшчы. Сябры, прывітанне. Як вы можаце ведаць, неўзабаве нашаму падкасту споўніцца роўна 2 гады. Таму мы з вялікай радасцю хочам запрасіць вас на святкаванне другога дня народзінаў зроблена ў Польшчы. Імпрэза адбудзецца 30 жніўня ў Варшаве, як заўсёды, у стендап-локале. Таму, калі ласка, рэзервуйце сабе час, неўзабаве квіткі з'явяцца ў продажы. І да сустрэчы 30 жніўня. І, дарэчы, мы рыхтуем для вас абсалютна новы фармат сустрэчы. Кірыл, мы зноў вяртаемся да антымігранцкай тэмы, да падзеяў, якія здараюцца з мігрантамі, мігранткамі ў Польшчы, напады, нейкая вербальная агрэсія. Але падаецца, што літаральна тыдзень таму мы казалі, што быццам бы ўсё наладжваецца. Ці мы не памыліліся? Што адбываецца? Маленькая рэмарачка адразу ад мяне. Мы не казалі, што ўсё наладжваецца, ўсё такое зефірна-ружовае і гэтак далей. Вось тое, што наш выпуск быў у пазітыўным ключы, гэта не азначае, што праблема не існуе. Вось мы толькі хацелі падкрэсліць, што ёсць вось іншае даследаванне, якое, на маю, прынамсі, думку, лепш адлюстроўвае тыя пачуцці сярод польскага грамадства, якія выклікаюць беларусы. Вось, дарэчы, маленькая рэмарачка таксама да мінулага выпуску. Вось мы на дадзены момант у нас няма ўсё яшчэ дадзеных, падрабязных дадзеных з таго даследавання, якое мы абмяркоўвалі. Мы будзем старацца і намагацца яго нейкім чынам здабыць, паглядзім, ці атрымаецца. Але у чым розніца паміж тым, што як рабілася тое даследаванне з мінулага выпуску і тое традыцыйнае апытанне грамадскай думкі, дзе беларусы на 3-м месцы з канца. Бо тое апытанне, якое робіць ЦБОС на пачатку кожнага года, гэта проста апытанне, дзе палякам задаюць адно пытанне. Так, вось, да каго вы ставіцеся з няхэнчу, то бок з непрыязню. Так, і людзі могуць сабе пазначыць вось тыя ці іншыя народы. Натомість, калі гаворка пра даследаванне з мінулага выпуску, у тых апісаннях, якія вось я бачыў у СМІ, ось я так пашарсціў крыху ў інтэрнэце, там задаваўся пакет пытанняў, розным чынам накіраваных, і гэта значна больш нагадвае менавіта фокуснае пытанне, даследаванне на фокус-групах. Дарэчы, менавіта даследаванні на фокус-групах з'яўляюцца найлепшымі даследаваннямі. Гэта вельмі дарагія даследаванні, якія робяцца даволі доўга, ось, і дазваляюць глыбей зазірнуць у погляды тых ці іншых людзей. Вось. Таму, вяртаючыся да тэмы сённяшняй. Чаму мы вырашылі да яе вярнуцца? Па-першае, у дадзены момант у палітыцы так ці інакш трывае так званы сезон агурковы, так, вось, і не мае такой вялікай колькасці вельмі цікавых здарэнняў. Вось, канешне ж, напрыклад, на гэтым тыдні была абраная новая жучнічка прав абыватэльскіх, напрыклад, вось, ці новы шэф Інстытуту нацыянальнай памяці. Нагадваю, што Карл Навроцкі перад тым, як стацца прэзідэнтам, быў вось менавіта шэфам гэтага інстытуту. Але здаецца, што для нашых гледачоў-глядачак гэта не настолькі важная тэма. Хаця, паглядзім, магчыма, мы будзем і такіх тэмаў кранацца, асабліва калі распачнецца новы палітычны сезон у верасні. Пры гэтым, тое, што адбываецца вакол мігрантаў, тая хваля агрэсіўная ксенафобія, якая разліваецца па Польшчы, ці прынамсі у нас ёсць адчуванне, што яна неверагодна моцна разліваецца па Польшчы, так.
то гэтая тэма тычыцца кожнага з нас. Таму мы вырашылі, што гэтую тэму важна сёння неяк, прынамсі, падсумаваць, зрабіць вось такую фатаграфію сённяшняга моманта. Мы зробім такое вось падсумаванне таго, што адбылося, і што з гэтым рабіць, і ці ўвогуле магчыма нешта зрабіць з усім гэтым. Давай пачнем ад агульнага да больш ужо дэтальнай гісторыі. А калі ад агульнага, на твою думку, гэта сапраўды нейкая, ведаеш, вална ксенафобіі, цунамі, не ведаю, як можна яшчэ назваць, якая сапраўды залівае ўсю Польшчу, ці гэта, ведаеш, у пэўным сэнсе нармалізацыя такіх радыкальных груп, якія заўсёды ёсць, проста зараз яны выйшлі на паверхню, якія паказваюць свае антымігранцкія погляды. Ведаеш, нават гледзячы па тым, што адбываецца, напрыклад, у твітары, вось па размовах з маімі там падпісчыкамі, якія таксама нас глядзяць, дарэчы, вітанкі ўсім, вось твітарскімі, якія глядзяць дадзены выпуск, у людзей у некаторых складваецца адчуванне, што гэта сапраўды проста большасць палякаў, што ўсе палякі проста вось прабачце, азвірэлі, так, у нейкі момант. Я з гэтым глыбока не пагаджаюся. Тое, што мы назіраем, гэта, па-першае, радыкалізацыя меншасці, вось агрэсіўнай меншасці, так, якая у пэўным моманце, дзякуючы безадказным палітыкам, дзякуючы расійскай дэзінфармацыі, радыкалізавалася настолькі, што пачала паказваць сваю агрэсію публічна. Вось. Ці то вербальна, ці даходзіць нават да рынкачынаў, то бок да фізічнай, так, агрэсіі. Вось пры гэтым увесь час была і надаль ёсць пасіўная большасць. Вось. Гэта звычайныя, нармальныя, адэкватныя людзі, такія, як мы з вамі, вось, якім таксама гэта вельмі моцна не падабаецца. Адзінае, што да пэўнага моманту гэтая пасіўная большасць была фактычна абсалютна пасіўная. Вось яны проста прыглядаліся і рабілі выгляд, што нічога не адбываецца. Так як паводзяць сябе найчасцей за ўсё пасажыры грамадскага транспарту, калі бачаць, што здараецца нешта выключнае ў гэтым жа транспарце. Так? Што любіць абсалютная большасць людзей? Абсалютна большасць людзей пачынае глядзець у вакно. Вось, ці пяляцца ў тэлефон, так, закладае слухавкі. Вось, і робіць выгляд, што я ў доміку, нічога няма вакол мяне. Вось, то бок я глыбока перакананы, і, дарэчы, я чытаў, што кажуць людзі, якія займаюцца сацыялогіяй. Што ў ім на фокусах, як гэта кажацца на слэнгу, на фокусах выходзіць тое, што большасць людзей, абсалютная пры гэтым, вось, то бок выразная большасць палякаў, яна супраць гэтага. І яны таксама адчуваюць трывогу, вось, яны таксама не пагаджаюцца з тым, што адбываецца. Адзінае што, асэнсаванне маштабу праблем і асэнсаванне таго, што гэта не адзіночныя выпадкі, вось, што гэта ўжо сталася нейкай сістэмай, яно патрабуе часу. Вось, на жаль, на вялікі жаль. Вось, такія рэчы не адбываюцца ніколі аднамаментна. Так? Вось. Таму, на мой погляд, так, мы знаходзімся ў пункце, дзе праблема сапраўды ёсць, яна выразна бачная, гэта праблема сістэмная, вось, але пры гэтым я б не назваў гэта цунамі, бо, паверце мне, магло б быць значна горш. Вось. Я не ўпэўнены, што будзе значна горш, дарэчы. Вось. Але дзякуючы, па-першае, інтэрнэту, сацыяльным сеткам і таму, што проста... і алгарытмам, дарэчы, вось, вельмі важна, алгарытмам сацыяльных сетак у нас пачынае складвацца ўражанне, прынамсі ў часткі з нас, што праблема настолькі вялікая, што сапраўды немагчыма выйсці на вуліцу. Вось, але гэта ўсё ж такі не так. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблено» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ва ўніверсітэт і на працы. Код «Зроблено» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Што прывяло да гэтага? Бо падаецца, што яшчэ некалькі гадоў таму можна было сказаць, што агулам ніякіх антымігранцкіх настрояў у Польшчы няма.
Ведаеш, я вось гледзячы па нашым каментарам вось, на Ютубе, гледзячы па каментарах, у Інсце, напрыклад, па размовах у Твітары, а, у некаторых людзей складваецца ўражанне, што гэта нешта новае, што яно вось ніадкуль з'явілася. Вось 3 гады таму, 4 4 гады таму усе палякі любілі украінцаў, цяпер усе палякі украінцаў ненавідзяць, ну а беларусы, як заўсёды, сядзяць у прычэпе. Вось, мы такія гаротныя заўсёды да кагосьці нас чапляюць. Вось, гэта не так. Я памятаю 2022 год, вось гэты вялікі выбух салідарнасці, калі проста ўся Польшча рушыла на мяжу з Украінай, усе хацелі дапамагчы, збіралі гуманітарку і гэтак далей. Я ўжо ў той момант не памятаю выразна, як я казаў сваім знаёмым палякам, напрыклад, ось, што пабачыце, што будзе праз пару гадоў. Ось. Пра што ішла гаворка? Бо я быў упэўнены, што як мінімум ўзровень той вось ксенафобіі, асабліва ў стасунку да украінцаў, вернецца да таго пункту, дзе ён быў. І сапраўды, ось, гэта, калі што, абсалютнае непараўнанне. А вось з майго ўласнага жыцця досвед такі, так, я шмат разоў падкрэсліваў, што цягам першых 18 гадоў майго жыцця ў Польшчы я ніколі не сутыкаўся з нейкай ксенафобіяй. Я там, слухайце, я нешта там часам недзе мог пачуць, але гэта было хутчэй нейкая асабістая непрыязь ці нешта яшчэ. Вось. Ці гэтая ксенафобія была заўсёды недзе там, на фоне. Так, я памятаю, як у 2010 годзе, то бок гэта, прабачце, 16 гадоў таму, я працаваў нейкі час у адной невялікай фірме, ось, і калі я туле памятаю звальняўся, то сын уладальніка, з якім у мяне былі добрыя нармальныя адносіны, ён мне сказаў: «Ну, зычу табе поспеху, вось, але памятай, што палякі ксенафобы». Вось. Гэта было 16 гадоў таму. Так гэта мне сказаў паляк. Вось. І вяртаючыся да тэмы з украінцамі, ось, пра тое параўнанне, я у свой бок ніколі не чуў ксенафобных выпадаў. Але пры гэтым звычайнай справай была сітуацыя, і я мог налічыць як мінімум пару дзесяткаў такіх сітуацый, калі палякі, размаўляючы са мной, даведваліся, што «О, а ты не з Польшчы? А адкуль ты?» «Я з Беларусі». «Ой, круто, а мы думалі, што украінец». Вось. То бок, і гэта казалася ў негатыўным святле, так, то бок гэтая вось непрыязнь паміж гэтымі двумя народамі, канечне, закадаваная яшчэ там на ўзроўні гістарычным і гэтак далей, яна існавала. Так, адзінае што, яна ніколі не вылівалася, не перарастала ў агрэсію і не вылівалася такім чынам у публічную прастору. То бок тое, што адбываецца цяпер, гэта не нешта новае. Яно заўсёды было, але дзякуючы, па-перша, цынічным палітыкам, 2025 год, мінулы год, прэзідэнцкія выбары, так. Дзякуючы расійскай дэзінфармацыі, якая таксама выдатнейша працуе. Вось вам банальнейшы апошні прыклад. На днях я у Твітары польскім абмяркоўваўся вельмі такі яскравы прыклад. Нейкія аккаунты, пры гэтым даволі буйныя аккаунты, але ананімныя, канечне ж, абсалютна. То бок, але з вялікай колькасцю падпісчыкаў пачалі форсіць адно відэа, дзе нейкія, прабачце, гопнікі, вось, раздзетыя да пояса, так, у нейкім аўтобусе пілі алкаголь і нешта там крычалі. Крычалі нешта незразумелае і вельмі невыразнае. Пры гэтым подпіс быў, што гэта украінцы у Польшчы. Ось. І гэта пачало форсіцца. Канечне ж, пачало распаўсюджвацца. Гэта падхапілася рознымі там правацкімі актывістамі, нават палітыкамі, здаецца, да палітыкаў нават дайшло. Але пасля нехта проста зрабіў выдатнейшую рэч. Зрабіў зум. Ось. Бо аўтобус праязджаў па нейкім горадзе. Так? І ў зуме было бачна, што аўтобус праязджае праз плошчу, уздоўж якой стаяць флагштокі, на якіх вісяць трыкалоры. Вось. То бок, гэтае відэа паходзіла з Расіі. Вось як працуе гэтая дэзінфармацыя, так. Ну і, канечне ж, што яшчэ вельмі важна, што прывяло да гэтага ўсяго, гэта алгарытмы сацыяльных сетак. Гэта біч нашага часу. Я не ведаю, што з гэтым зрабіць.
Вось я тут але з гэтым нешта рабіць трэба, бо алгарытмы сацыяльных сетак прыводзяць да радыкалізацыі настрояў. Дастаткова зрабіць эксперымент і, напрыклад, лайкнуць нейкі там пост, твіт, напрыклад, з антыукраінскай назовем гэта прапагандай. Вось і вы будзеце у той жа момант засыпаныя проста вельмі падобнымі рэчамі. У выніку паўстае бурбалка, пузыр, у якім вы замыкаецеся і пачынаеце радыкалізавацца. Выдатнейша прадаецца найбольш яскравым прыкладам радыкалізацыі праз алгарытмы сацыяльнай сеці, пры гэтым уласнай з'яўляецца Ілон Маск. Вось гэта той чалавек, які замкнуўся у вельмі спецыфічным пузыры у Твітара, і у яго ад'ехаў перон разам з дахам і разам з усім будынкам. Вось тое самае адбываецца і са звычайным чалавекам. Пры гэтым чым чалавек старэйшы, на жаль, тым больш ён падатны на вось такія дзеянні, асабліва калі гаворка ідзе пра дэзінфармацыю. Напрыклад, у Фейсбуку, я бачу даслоўна на днях, ёсць цэлыя акаунты, якія посцяць відэа ад падставы, то бок поўнасцю згенераваныя праз AI. Вось на гэтым відэа нібыта польскія вайскоўцы на вельмі ламанай польскай мове, бо ісходнік хутчэй за ўсё быў расейскамоўнай, перакладзены AI. Вось тлумачаць, якія дрэнныя сашкі. Сашкі, то бок украінцы. Вось. Людзі, там быў нават зроблены нейкі там такі вельмі базавы, але аналіз лайкаў, напрыклад, вось, людзі, асабліва 60+, вельмі ахвоча ў гэта верыць, не заўважаючы, што гэта AI. Пры гэтым чалавек малодшага пакалення адразу бачыць, што гэта абсалютны фейк. Вось вам прыклад. Цяпер давай са мной не пагаджайся. Слухай, ну, конечно, можна как бы доўга распінацца, якія класныя, дрэнныя соцсеткі, і сапраўды як бы вось гэтая бурбалізацыя, калі так можна сказаць, грамадства інфармацыйных прастораў існуе. Але гэта не тое, каб нешта новае. Але мне хочацца запытацца, а хто публікуе весь гэты хейтарскі кантэнт супраць украінцаў? Ну, то бок, ці не існуюць палітыкі, якія как бы насяляюць, падсычаюць усе гэтыя настроі? Ці не існуе расейскай дэзінфармацыі, пра якую ты сам кажаш? Ці не існуе сапраўды вось гэтыя радыкальныя групкі нейкія, якія сапраўды ўсё, што робяць, гэта страўліваюць розных людзей? Ну, напэўна, у гэтым ўсё ж такі прычына, а не ў соцсетках. Кожную праблему трэба разглядаць заўсёды шматфокусна. Вось, бо такая праблема, яна звычайная, як торт Наполеон, якая складаецца з мільярду проста пластоў. Адзін цягне за сабой другі, і комплексна гэта прыводзіць да такіх выбухаў. Соцсеткі, алгарытмы соцсетак ствараюць, на жаль, вакол нас пузыр. Калі чалавек сам свядома не хоча спажываць інфармацыю з родных крыніц, то ён амаль што моментальна будзе зачынены ў такім пузыры. Выдатнейшым прыкладам я ведаю людзей, напрыклад, трампістаў з правымі поглядамі, якія настолькі зачыненыя ў пузыры, што яны абсалютна не ведаюць, што адбываецца, напрыклад, па-за вось гэтым пузыром. Так, я памятаю размову, вось гэта нядаўнейшая размова з чалавекам у Англіі, з палякам у Англіі. Гэта проста мой там нейкі знаёмы знаёмка, скажам так. Вось, размаўляў з ім не я, але я прысутнічаў пры гэтай размове. І вось два паляка, якія жывуць у Англіі, паміж сабой размаўляюць. І адзін другога пытаецца: слухай, а у цябе ёсць праблема вось з гэтымі, прабачце, чорнымі, вось, бо ў працы у нас іх вельмі шмат, вось, ці там сутыкаўся ты з нечым? Кажа, не. І той першы кажа, і я таксама не. А пасядзеўшы ў інтэрнэце, у мяне склалася такое адчуванне, што яны нас зараз усе тут парэчуць. Вось. То бок, дзякуючы вось гэтым алгарытмам мы даслоўна пачынаем быць бамбардаваныя. Менавіта тым, што ў нас вызвала найвялікшы ангажэмент. Вось, калі нас нешта стрыгерала, то соцсетка аднамоментна дашле табе мільёны проста вось такіх жа падобных здарэнняў, пастоў, твітаў, так. Пры гэтым вельмі часта чалавек ужо проста губляецца ў нейкі момант і перастае разлічаць, ці гэта фейк, ці гэта не фейк. Вось пра тыя відэа, якія створаныя AI, там было ўсё тапорна, так. Але пры гэтым трэба разумець, што вельмі шмат фейкавай інфармацыі ўжо ствараецца настолькі якасна, што сапраўды вельмі часта вельмі складана гэта разлічыць. Вось.
Пры гэтым, я бачу, што вось некаторыя, напрыклад, беларусы, з якімі размаўляю там у сацсецях, напрыклад, яны вось трапляюць у такі пузырь, і ў іх пачынае складвацца адчуванне, што, напрыклад, усе палякі ў інтэрнэце фактычна пішуць, што там правальвай, так, і гэтак далей. Як мінімум правальвай. Вось часта тут можна пабачыць і іншыя тэксты ўжо. Вось. Але паверце мне, вось, я пачаўшы пісаць крыху больш па-польску, пабачыў таксама і іншы пузыр польскі, польскамоўны. Пры гэтым рэальных людзей. Вось рэальных там палітыкі, там журналісты, там проста нейкія актывісты, там проста звычайныя людзі, якія абсалютна з абсалютнай варожасцю настаўленыя менавіта вось да гэтай хвалі ксенафобіі, якая адбываецца. Была гучная гісторыя у Бельска-Бялай. Распавядзі пра яе і чаму яна сталася такой гучнай. Ну, так, я распавяду вось пра парачку прыкладаў, бо, па-першае, нас глядзяць не толькі беларусы, якія жывуць у Польшчы. Гэта па-першае. Па-другое, не ўсе так сочаць за навінамі. Вось. Па-трэцяе, сезон водпускаў. Чалавек можа вось менавіта сёння вярнуўся з all-inclusive у Турцыі, вось, і увесь тыдзень, скажам так, не сачыў за навінамі у польскай дзяржаве. Вось. Але так, у Бельска-Бялай гэта вось быў такі выпадак, які неверагодна моцна разляцеўся ў соцсетках, у СМІ і гэтак далей, так, бо у грамадскім транспарце ў аўтобусе ехалі дзве дзяўчыны на ўзросце там, калі я добра памятаю, каля 12 гадоў. Вось. І адна з іх, вось, гэта ўжо, вось, скажем так, пацверджаная маніторынгам з аўтобусу і гэтак далей, паклала ногі вось на сядзенне насупраць яе. Звычайная насамрэч сітуацыя. Мяне таксама такія рэчы раздражняюць. Вось пры гэтым такія рэчы робяць не толькі украінскія падлеткі, такія рэчы робяць усе падлеткі. Вось, незалежна абсалютна ад нацыянальнасці. І нават не толькі падлеткі гэта робяць. Мне гэта таксама не падабаецца, бо, напрыклад, я люблю апранаць белыя шорты. Це, вось, напрыклад, так. І мне хочацца, каб вось гэтыя сядзенні ў грамадскім транспарце былі чыстыя. Нейкі мужычок звярнуў ім увагу. Ось, так, яны забралі свае ногі з гэтага месца, пераселі ўвогуле на іншае месца, але карацей. Вельмі хутка сітуацыя пачалася нейкая эскалацыя слоўная, ну і гэты мужычок ўжо дайшоў да таго, што пачаў абражаць украінскія дзяўчыны, называючы іх словамі на літару К. Ось, тое найбольш папулярнае і найбольш вядомае ў сусвеце польскае слова. Вось. І шмат чаго ён яшчэ там наказаў, вось, і нават дайшло да таго, што ён нарушыў целесную нетыкальнасць. Вось, то бок не ведаю, што ён там забіў, ці пачаў кранацца гэтай дзяўчыны. Мужычку там, калі я добра памятаю, каля 50 гадоў. Пагадзіцеся, ужо сам факт таго, што 50-гадовы мужык кранаецца 12-гадовай дзяўчыны, якая не з'яўляецца ягонай дачкой, ось, гэта ўжо крынж. Ось, абсалютнейшы крынж. Ось, а асабліва, калі гэта яшчэ на нейкім там фундаменце, звязаным з ксенафобіяй. Дзяўчына ўсё гэта знімала на відэа. І бацькі маці гэтай дзяўчыны, яна дазволіла апублікаваць у СМІ вось гэтае відэа. Карацей, гэта выклікала ўжо такі шок пэўны сярод польскага грамадства. Так, бо, ведаеце, я сутыкаюся з тым, ось, што многія беларусы кажуць, што палякі нічога гэтага не бачаць, думаючы, што гэта адзіночныя выпадкі. Так. На дадзены момант, я думаю, што большасць польскага грамадства яшчэ не здае сабе справы з таго, што гэта ўжо перарасло ў сістэму, і гэта сталася нейкай хваляй, што гэта ўжо далёка не адзіночныя выпадкі. Але гэты працэс трывае. Вось, і вось дзякуючы такім выпадкам, вось, якія так моцна разыходзяцца і выклікаюць настолькі на шырокі, вялікі і гучны рэзананс, усё больш і больш палякаў пачынаюць разумець, да якой мяжы, вось, да якой лініі чырвонага колеру сітуацыя ўжо дайшла. Пакуль яшчэ вось гэта чырвоная лінія яшчэ не перакрочаная, бо няма, скажу так, разлеву крві, кажуць, так? Вось, але ўсё ж такі сітуацыя ўжо вельмі напружаная. Так, ну і карацей, гэты мужычок, так, ён дазволіў сабе ўжо вельмі шмат. Учора, ось, калі мы здымаем, таксама стала вядома, што ў Плоцку, ось, гэта горад на захадзе мазавецкага ваеводства, падлетак 15-гадовы украінскі за тое, што размаўляў па-ўкраінску ў грамадскім транспарце, сутыкнуўся з тым, што яго пабіў.
Ось там не ведаю сам, ці моцна, ці насколькі, але прынамсі дайшло да рэнку-чынов, так? Мне вось не хапае беларускага Да слова. ўжывання сілы. Да ўжывання сілы ў стасунку з боку дарослага чалавека ў стасунку да падлетка. Вось 15 гадоў это падлетак. Вось. А, Пры гэтым, канешне ж, у першую чаргу уся гэта агрэсія накіравана ў стасунку да ўкраінцаў. Ну, але вось беларусы, мы заўсёды гаротныя, няшчасныя, прычым. Ось. І даходзіць ужо проста і да сітуацыі, дзе беларусы менавіта становяцца ахвярамі вось такой агрэсіі. Так? І вось даслоўна два выпадкі. Так? Першы гэта вось, вельмі нашумеўшы, які шырока абмяркоўваўся ў мігранцкім асяроддзі, выпадак у Гданьску, так, дзе беларуска польскага паходжання, дарэчы, якая, здаецца, мае польскі пашпарт. Ось. Ва ўласнай кветкавай краме у квяцярні сталася ахвярай вось таксама такого ксенафабічнага атаку. Так, бо двое кліентаў, жанчына з мужычком, пры гэтым незнаёмыя, здаецца, паміж сабой, а вось проста выпадкова сутыкнуўшыся ў краме, вось пачалі абражаць гэтую беларуску, кажучы ёй правальваць у краіну. Вось. Ну і ў выніку дайшло да таго, што яна пачала здымаць таксама, і дайшло да таксама вось ужывання сілы. То бок ёй выбілі тэлефон і вывихнулі руку. Паліцыя вось на дадзены момант, я правяраў учора ўвечары, паліцыя бада справы, вось то бок займаецца гэтай справай, пакуль яшчэ там нікога не арыштавалі. Вось. І таксама яшчэ вось быў выпадак, напрыклад, Сорі, я думаю, варта дадаць, прабач, што у першай гісторыі з дзяўчынай 12гадовай мужчыну ўжо затрымалі. У першым выпадку гэтага мужычка з Бельскаб'явай затрымалі. Вось. У сітуацыі з Гданьскам пакуль яшчэ невядома. Вось. І таксама на дворцу заходнім, на заходнім вакзале ў Варшаве нейкі паляк вось заатакаваў жанчыну з Беларусі і грамадзяніна іншай краіны. Дарэчы, паліцыя не назвала, якой краіны, але вядома, што іншаземец. Вось. Там, здаецца, была сітуацыя, спор паміж кіроўцам Убера і таксістам, ось, які стаіць на вакзале. Ну, насамрэч, сітуацыя не новая, вось, і у сэнсе, што такія рэчы здараліся раней, проста тут ужо было яшчэ выразна на нацыянальнай падставе. Ось. І тут таксама, дарэчы, вельмі хутка, даслоўна праз пару дзён, затрымалі 27гадовага грамадзяніна Польшчы, этнічнага паляка, што варта падкрэсліць, бо правацтва яшчэ часта любіць пакапацца у радаводзе ўсіх людзей, нягледзячы на іхняе грамадзянства. То бок, бачыце, такія сітуацыі становяцца, на жаль, усё больш частымі. Ось. Мы знаходзімся ў тым моманце, дзе фактычна такія рэчы здараюцца. Вось. І, дарэчы, афіцыйныя дадзеныя польскай паліцыі, яны, што праўда, пра ўкраінцаў толькі, вось, паказалі, што ў гэтым годзе на 30% вырасла колькасць заяўленняў ось, з боку грамадзян Украіны, якія сутыкнуліся з агрэсіяй на фоне ксенафобіі ў свой бок. Ось. Гэта таксама паказвае, што праблема ёсць. Давай яшчэ коротка распавядзім пра рэакцыю саміх вось палякаў і поляк, якія станавіліся як бы сведкамі гэтага здарэння. Што адбывалася? Ось, дарэчы, сябры, я апошнім часам пачаў больш пісаць па-польску ў твітары, ось, і лічу, што гэта вельмі важна рабіць, бо да палякаў таксама такім чынам даходзіць вось пункт гледжання этнічных непалякаў. Так? Бо інакш вось яны могуць думаць, што гэта сапраўды адзіночныя выпадкі. І трэба вось праўду да людзей даносіць. І паверце мне, адэкватных людзей большасць, якія ўсе разумеюць, якія пачынаюць звяртаць на такія рэчы ўвагу. Так вось, я пісаў пра тое, што вельмі важна, каб людзі, якія становяцца сведкамі, рэагавалі. Асабліва, каб рэагавалі менавіта этнічныя палякі. Вы ведаеце, калі агрэсару звярне ўвагу, ось, таксама іншаземец, то гэта яшчэ больш можа пераканаць агрэсара ў тым, што вось гэта іншаземцы тут мне, паляку, ось, пачынаюць казаць, як мне жыць. Ось. Але вельмі важна, каб самі этнічныя палякі звярталі ўвагу, што дзядзька, слухай, што ж ты, бляха, робіш? Ось. Бо так рабіць нельга. Так? І дык вось,
У Бельску-Б'явай, напрыклад, жанчына заступілася, полька, заступілася за гэтыя дзве дзяўчыны, пачала звяртаць увагу гэтаму 50гадоваму мужычку, ну, вось, што так рабіць нельга. Таксама зарэагаваў кіроўца аўтобуса, які ў нейкім моманце затрымаў аўтобус, ось, і вышвырнуў з аўтобуса гэтага дзядзьку. Пры гэтым высветлілася, што гэты дзядзька таксама ёсць кіроўцам аўтобусу, які, як пішуць у СМІ, вось тут я, дарэчы, кажу адразу, што гэта не пацверджаная інфармацыя, так пісалі ў СМІ, што ён год прыкідваўся хворым і сядзеў на звальненні, так. Пры гэтым ён цягнуў грошы з польскага бюджэту на пасобе па хваробе, кажучы пры гэтым дзяўчынам з Украіны, што яны тут сядзяць на шыі палякаў. Ось, разумееце парадокс, так. Гэта таксама добра сведчыць аб інтэлектуальных здольнасцях тых людзей, якія вось настолькі захварэлі на нянавісць. Вось. Таксама прыклад з майго жыцця, дарэчы. Гэта мне распавядала мая маці. Вось, яна была сведкам некалькі тыдняў таму. Там, на жаль, ну, на шчасце, сітуацыя не была нейкай там вельмі моцнай, але мая маці ехала ў грамадскім транспарце, дзве дзяўчыны размаўлялі маладыя дзяўчыны размаўлялі паміж сабой па-ўкраінску, і нейкі мужычок да іх прычапіўся. Вось. Без абразаў, што праўда было, але пачаў так напорыста ім казаць, што вось вы ў Польшчы размаўляеце па-польску. За дзяўчыны ўступілася бабуля полька, вось, якая паставіла вось гэтага мужыка на месца, сказаўшы, што ўвогуле, скажам так, ну, гэта, па-першае, не ягоная справа, па-другое, людзі могуць размаўляць нармальна, бо мы жывем у свабодным вольным грамадстве, так. Вось вам таксама прыклад. І такіх прыкладаў сапраўды шмат. Вось. Канечне ж, большасць людзей так ці інакш, на жаль, не рэагуе. Вось, пакуль што, прынамсі. І сітуацыя паказвае, што ну, у цэлым так працуе наша псіхалогія, так? Што не заўсёды мы, на жаль, гатовыя даць адпор агрэсарам. Асабліва, калі, напрыклад, гэты агрэсар сапраўды агрэсіўны і можа быць для нас, напрыклад, небяспечны. Так, бо ў такой сітуацыі мы самі можам хутка стацца ахвярамі. Вось, таму, прынамсі, вось я таксама ў гэтым твітары заклікаю, проста пішучы вось палякам, так што ласка, рэагуйце, нават калі вы не здольны, не можаце, не гатовыя зарэагаваць на месца, то прынамсі, напрыклад, патэлефануйце ў паліцыю, здыміце відэа, бо гэта можа быць найлепшым доводам, так, доказам вось злачынства. І дапамагайце ахвярам, так, вось. Падыдзіце, запытайцеся, ўсё акей, ці патрэбная нейкая дапамога. Вось так захоўваюцца нармальныя людзі. Ты ўжо кранаўся гэтай тэмы, але давай яшчэ раз пра рэакцыю польскага грамадства, не ведаю, палітыкаў у соцсетках. Што яны пішуць? Ці тут палярызацыя, нейкае апраўдванне агрэсараў, ці неяк інакш справа адбываецца? Канечне, палярызацыя ёсць, яна выразна бачная, бо ёсць пэўная група людзей, якія проста непрыбіўныя. Вось. Нават у мяне пад маімі твітамі, дзе напісана, што я беларус, і я пішу пра беларуску, напрыклад, адразу з'яўляецца каментар пра упадліну ці яшчэ нешта там, так. Вось. Пры гэтым гэта пішуць звычайныя людзі, бо ўсё ж такі, калі з ботамі вельмі часта ты не празмаўляеш, яны проста зліваюцца пасля таго, як ты не напішаш нешта ў адказ, так. Проста перастаюць адказваць. А часам вось бачна проста, што гэты чалавек хворы на нянавісць. Ось. Але таксама ёсць велізарнейшая маса, гэта вось тая самая адэкватная большасць, ось, якім гэта ўсё таксама вельмі моцна не падабаецца. І яны ўсё больш і больш пачынаюць заўважаць, што справа ідзе ў вельмі дрэнным накірунку. Гэта працэс, які трывае. Ён немагчыма, каб плёны нейкія былі проста вось тут і зараз, так. Паступова разуменне і свядомасць таго, што праблема ёсць, і яна сістэмная, будзе сярод палякаў павялічвацца. І гэта таксама выходзіць у даследаваннях, што большасці гэта не падабаецца. Ёсць вось гэтая агрэсіўная меншасць, у якой знесла дах, ад'ехаў перон, вось, і яны пачулі, што яны, па-першае, бескарныя, па-другое, увогуле, сярод гэтых людзей ёсць нейкае дзіўнае пачуццё, не пачуццё, а думка, што такія паводзіны гэта ўжо модна. Гэта модна, крута, маладзёжна, так? Хаця гэта далёка не так. Давай паразмаўляем пра рэакцыю польскай дзяржавы. Што кажа ўрад, што кажуць дзяржаўныя
службы, што кажуць палітыкі і робяць, што самае важнае. Вось так. Калі гаворка пра тое, што кажуць, што то Марцін Кірвінскі, напрыклад, міністр унутраных спраў Польшчы, ён проста грыміць увесь час. Вось на твітары, у навінах таксама, выказваючыся пра тое, што вось там зэро талеранцыі, ніякай талеранцыі, проста усіх пад венік, кожны агрэсар будзе сядзець у турме. Вось. Дзякуй яму, конечно, за тое, што ён гэта робіць. Вось я таксама скажу тое, што я казаў вось у мінулых выпусках. Я вельмі спадзяюся, што яшчэ пачнуць і даваць і нейкія пазітыўныя прыклады, ось, каб не толькі накручваць негатыўную спіраль вось гэтай палярызацыі, так. Але на шчасце, за словамі ідуць і дзеянні. Вось, бо бачна, што паліцыя, па-першае, рэальна працуе. Кожны ось з гэтых атакуёнцах, ось так, гэтых агрэсараў цягам некалькіх дзён, часта вельмі на наступны ўжо дзень, аказваецца скуты кайданкамі, так, у кайданках, ось, і арыштаваны сядзіць у паліцыі і мусіць тлумачыцца пасля ў пракуратуры. Вось, то бок рэальныя дзеянні ёсць. Ці яны дастатковыя? На мой погляд, не. Вось, пакуль яшчэ недастатковыя, вось, але вельмі добра, што рашучая рэакцыя з боку польскай дзяржавы ёсць. Канешне, пакуль яшчэ цяжка сказаць, якія будуць наступствы для гэтых людзей, так, бо справа павінна патрапіць у суд, вось, дзе ўжо суд будзе вырашаць, ці ўвогуле панясе гэты чалавек нейкае пакаранне, калі панясе, то якое, так. Але я думаю, што цягам найбліжэйшага года вось мы пабачым, як польскія суды, як польская дзяржава інтэрпрэтуюць артыкул 257 крымінальнага кодексу Рэчы Паспалітай Польскай. Давай пераходзіць да развязанняў. Што можна зрабіць дзяржава? Мы як мігранты. Што можна зрабіць, каб спыніць гэтую хвалю ксенафобіі? Агулам вось я яшчэ пазначу чыннік, складнік грамадзянскай супольнасці, бо даслоўна тыдзень таму група праваахоўных арганізацый, так, распачала кампанію разам лепей, яна называецца, так. Гэта вось там, дзе выпусцілі вось гэты ролік, які такі даволі доўгі ролік, вось, дзе паказваюць тое, што мы жывем у грамадстве, дзе ўсе жывуць побач з сабой і жывуць палякі разам з іншаземцамі побач, часта ствараючы сем'ю ўжо, так, ось, ці проста з суседзямі, будучы, напрыклад, у доме, так. Вось, і праз пазітыўны прыклад паказаць, што мы ўсе нармальныя людзі і хочам проста нармальна жыць. Вось, ці гэта дастаткова? Не, абсалютна недастаткова. Павінна быць шырокая кампанія і павінна быць кампанія не з такімі крыху ролікамі, так, дарэчы, ролік вельмі добры. Вось, адзінае што, мы жывем у час, дзе інфармацыя спажываецца вельмі хутка, вось, і павінна выклікаць эмоцыі. Вось, таму, калі нас глядзіць нехта з нейкіх там арганізацый, калі ласка, звярніце ўвагу на TikTok фармат, ось, дзе ролік 20 секунд максімальна, так, і каб ён чапляў і даносіў нейкую інфармацыю. Бо гэта таксама вельмі важна. Тым больш, што найсучаснейшыя СМІ вот такія, вось такія, яны трапляюць менавіта да маладых людзей. Я бачу сённяшняе пытанне у групе да 30 гадоў канфедэрацыя разам з канфедэрацыяй Кароны Польскай і правам і справядлівасцю маюць разам 50% галасоў. Нават крыху больш, 55, здаецца. Ось, то бок, трэба працаваць з гэтымі людзьмі, і каб яны не радыкалізаваліся яшчэ больш. Калі гаворка пра дзяржаву, што можна рабіць? Несці, даваць пазітыўныя прыклады пра іншаземцаў, паказваць, што не толькі негатыўны наратыў, але яшчэ і пазітыўны, гэта першае. Па-другое, у той жа паліцыі я лічу, што павінны быць крыху больш рашучыя крокі. Па-першае, у сувязі з тым, што ідзе такі рост заяўленняў ад іншаземцаў, якія сталіся ахвярамі падобнай агрэсіі, то, магчыма, трэба зрабіць нейкія спецаддзелы, ось, напрыклад, у той жа паліцыі. Следчую групу, напрыклад, якая будзе вельмі хутка рэагаваць і займацца менавіта вось толькі гэтай справай, так. Гэта таксама магло б вельмі дапамагчы і таксама паказала б вось людзям, якія хворыя на ненавісць, што слухайце, трымайце язык за зубамі, вось, а рукі пры сябе, гэта перш за ўсё. Вось. Гэта другая рэч. Трэцяя рэч. Тут вось яшчэ адзін складнік, я падкрэслю, пра які ўсе забыліся, здаецца, агулам проста паўсюль.
касцёл. Я не разумею, дзе касцёл. Любі бліжняга свайго. Ось. Гэта адна з запаведзяў у Бібліі. Слухай, а была нейкая быццам бы агульная заява, я не памятаю каго. Гэтага мала. Касцёл мае найвялікшую, найбольш эфектыўную машыну прапаганды. Гэта нядзельная імша ў кожным касцёле. Падчас выбараў ці падчас, напрыклад, нейкіх палітычных здарэнняў, звязаных, напрыклад, ці то з тэмай абортаў, ці з нечым яшчэ, вельмі часта, напрыклад, у касцёле, у кожным касцёле зачытваліся нейкія спецыяльныя там пасланні ад біскупаў ці нешта такое. Касцёл можа ўмяшацца, ось, як маральны аўтарытэт, і звярнуць увагу, тым больш, што сярод менавіта вось правага, ультраправага электарату адсотак людзей, які ходзяць у касцёл, значна большы, аніжэлі сярод людзей з поглядамі левымі ці цэнтровымі. То бок яны маюць доступ да думак гэтых людзей і могуць нейкім чынам на іх паўплываць. Вось. Я б вельмі чакаў, каб і вельмі важна, каб гэта не былі паядынчыя прыклады, што там у нейкай дыяцэзіі, ось у нейкім там касцёле нехта нешта сказаў. Гэта павінна быць кампаніяй. Тым больш, што, прабачце, але галоўнымі ахвярамі хейту і агрэсіўнай ксенафобіі становяцца перадусім хрысціянскія мігранты з іншых краін. Ось, вельмі падобныя. Нават калі яны не каталікі, а праваслаўныя, але, прабачце, гэта две вельмі блізкія канфесіі адной і той жа рэлігіі. Так? Вось. Таму я б чакаў вось гэтай рэакцыі менавіта з боку гэтага інстытуту. На жаль, пакуль такой рэакцыі я яшчэ не бачу. Што рабіць нам мігрантам? Што рабіць нам мігрантам? Па-першае, калі ласка, сябры, не зачыняйцеся ў пузырах. Ось. Бо ведаеце, я бачу са свайго ўласнага прыкладу, што калі, напрыклад, быў мінулы год, была выбарчая кампанія, і мы з табой проста пахалі, скажем так, увесь наш вольны час быў прысвечаны працы над падкастам. Так? І было вельмі шмат рознай інфармацыі. Я ў нейкі момант таксама пачаў адчуваць, што, прабачце, дах едзе. Ось. Асабліва, калі пачынаеш перагружаць сябе негатывам. Ось. Я добра памятаю, як я палякам, знаёмым, ось пры сустрэчы ў тыя часы, прыкладна год таму, калі мы сустракаліся проста, каб пасядзець, паразмаўляць, а я пачаў ім распавядаць, вось, што вы такія, сякія і гэтак далей. Так, то бок вельмі важна не зачыняцца вось менавіта ў гэтых межах. Вось, паверце мне, большасці палякаў гэта не падабаецца. Вось, вся гэтая сітуацыя. Трэба з імі працаваць, трэба з імі размаўляць. Ось. Пры гэтым старацца, прынамсі, таксама не скатвацца. Я разумею, што мы ўсе на эмоцыях, ось. Мы ўсе людзі, ніхто з нас не робат, ось. Але таксама не скатвацца ў тое, што вось вы ўсе такія, бо не ўсе, далёка, паверце мне. І яшчэ адна важная рэч, сябры. Калі вы ці вашы знаёмыя сталіся сведкамі ці тым больш ахвярамі выпадкаў агрэсіўнай ксенафобіі, то, калі ласка, не заставайцеся пасіўнымі. Ось. Рабіце заяўленне ў паліцыю. Чым больш будзе выпадкаў, калі агрэсар будзе пасля тлумачыцца ў пракуратуры, так, пра свае паводзіны, тым хутчэй гэтая сітуацыя будзе супакойвацца. Ось. Бо менавіта пачуццё бяскарнасці, якое вось было апошнюю парачку гадоў, калі іншаземцы таксама проста баяліся заяўляць. Ось. Тым хутчэй такія людзі зразумеюць, што так сябе паводзіць нельга. І, дарэчы, вось на гэта я таксама чытаў размову з польскім крымінолагам, прафесарам. Вось. Ён таксама звярнуў увагу, што вось гэты рост 30% у гэтым годзе заяўленняў, ён не проста ён звязаны не толькі з тым, што такіх выпадкаў сталася больш, бо ён звязаны яшчэ з тым, бо ён даследаваў гэтую тэму, што людзі пачалі часцей заяўляць, вось, і часцей рэагаваць на такія выпадкі. Таму, калі ласка, не будзьце абоенцамі, як гэта кажуць па-польску.
Добра, трымаем кцюкі, каб сітуацыя направілася і пераходзім да наступнай тэмы. Вельмі коротка, што адбываецца ў партыі PiS. Нешта там адбываецца. Усё больш як бы загалоўкаў, што PiS можа распасца, Маравецкі сыходзіць з партыі. Давай максімальна коротка зацізерым і больш падрабязна параспавядаем пра гэта на наступным тыдні, бо там ужо будуць нейкія вынікі таго, што адбываецца. А пакуль распавядзем, у чым справа. Так, сябры, сёння мы кранемся гэтай тэмай вельмі коротка, бо справа развоёва, як гэта кажуць па-польску. То бок у дадзены момант гэта ўсё адбываецца, яшчэ невядома, якія будуць вынікі ўсёй гэтай сітуацыі. На наступным тыдні мы вернемся да гэтай тэмы значна больш падрабязна, зробім грунтоўны аналіз, і у нас ужо будзе значна больш дадзеных, я спадзяюся. Вы заглядзіце гэты выпуск у сераду, і заўтра, у чацвер, 24 ліпеня, здаецца, будзе вырашацца, быць ці не быць Матэушу Маравецкаму ў праве і справядлівасці. Паглядзім, канешне. Дык вось, у праве і справядлівасці канфлікт. Мы пра яго размаўлялі 3 месяцы таму. Нагадаю вам, што Матэуш Маравецкі зарганізаваў стоварышэнне, то бок таварыства ўнутры партыі, якое аб'яднала вакол сябе каля 50 палітыкаў з першага шэрагу, то бок гэта дэпутаты Сейму, гэта сенатары, гэта проста вядомыя постаці на палітычным небасхіле права і справядлівасці. На той момант гэта скончылася, нібыта, скончылася ў двукосе, перамір'ем. Гэта скончылася такім піццём гарбаткі, з фісташкамі і часткамі у 3 асобы, то бок Матэуш Маравецкі, Прымусław Чарнак і Радаслаў Качынскі. Яраслаў Качынскі, прабачце мяне. На той момант я ўжо, моя улюбёная рубрыка «А я казаў». Я казаў, што я не веру ў гэтае перамір'е, і я абсалютна перакананы, што гэтая тэма яшчэ вернецца, і мы не раз пра яе пачуем. 3 месяцы здавалася, прыкладна 3 месяцы, здавалася, што больш-менш усё сціхла. І на гэтым тыдні ўсё выбухнула з новай сілай. Пры гэтым выбухнула абсалютна неспадзявана, і ніхто ўвогуле не чакаў, што менавіта цяпер, у ліпені, Яраслаў Качынскі выкаціць сваю цяжкую артылерыю. Так? Пачалося ўсё з чаго? Пачалося ўсё са спору паміж Прымуславам Чарнкам і Яраславам Качынскім. Прымуслав Чарнак заявіў у эфіры тэлеканала «Рэпубліка», што ён выступае за тое, каб Польшча ўвогуле спыніла і пачала блакаваць, як рабіў гэта раней Віктор Орбан, вайсковую дапамогу ўкраіне, то бок дапамогу тэхнікі, дапамогу амуніцыі і гэтак далей. Яраслаў Качынскі з гэтым не пагадзіўся і выклікаў на дыванік Прымуслава Чарнка. І ўся гэтая размова, вся гэтая сустрэча павінна была быць прысвечана менавіта гэтаму пытанню. Дарэчы, з гэтага смяяўся ў сваю чаргу Славамір Мэнсон, які, скажем так, смяяўся, смяяўся ў твітары з Прымуслава Чарнка, кажучы, што гэта найгоршы матэрыял на прэм'ера, бо ніякай самастойнасці. Нават сказаць нічога не можа самастойна, бо адразу яго выклікаюць на дыванік на вуліцу Навагродскую, там знаходзіцца сядзіба партыі PiS. Але нечакана для ўсіх гэтая сустрэча пайшла ў нейкі іншы бок. І пасля гэтай сустрэчы Яраслаў Качынскі выступіў з заявай, што ён ставіць ультыматум. Ён ставіць ультыматум усім палітыкам права і справядлівасці, што ўсе таварыствы, усе кола па інтарэсах, якія ёсць у праве і справядлівасці, павінны быць скасаваныя. Пры гэтым даў тэрмін да 23 ліпеня. Па шчырасці, я спадзяваўся, што гарачая фаза, і, як казаў бы на падкасце, таксама распачнецца ў восені. Калі ўсе вярнуцца з водпускаў, і Сейм ізноўку пачне нармальна збірацца. Але не, як мы бачым, гэта адбываецца ўжо цяпер. На фоне гэтага ультыматуму, канешне ж, вярнуліся адразу сваркі ў публічнай прасторы паміж рознымі палітыкамі права і справядлівасці, якія пачалі закідваць аднаго рознымі абвінавачванні аб тым, што яны разваліваюць партыю. Пры гэтым Яраслаў Качынскі патлумачыў сваё рашэнне тым, што дзеянні такога таварыства ўнутры партыі могуць прывесці да таго, што дзяржаўная выбарчая камісія можа пазбавіць права і справядлівасці рэшткіх грошай. Бо
фармальна нібыта так, што можна, скажем так, калі таварыства будзе выдаткаваць нейкія грошы, нават калі, напрыклад, купіць проста частэчка вось на нейкую сустрэчу ў нейкім зале і выдаткуе на гэта 50 злотых, то гэта ўжо можна палічыць як нелегальнае фінансаванне кампаніі. А дзяржаўная выбарчая камісія ў Польшчы, яна заўсёды вельмі і вельмі сурова карае розныя такія выпадкі, нават калі гаворка ідзе пра невялікія квоты. Зразумела, што мы даведаемся ўжо пасля выхада гэтага выпуску, чым скончыўся ультыматум гэта Ярослава Качынскага. Але давай на твою думку, прагноз, чым гэта скончыцца ўсё ж такі? Ці сапраўды Матэўш Маравецкі будзе вымушаны сысці з партыі? Матэўш Маравецкі, у яго дзве мэты. Вось першае, альбо стацца кіраўніком права і справядлівасці, вось пра што ён казаў, дазволіў сабе абмолвіцца адразу пасля мамаю што адразу пасля выбараў у 23 годзе, чым неверагодна моцна раззлаваў Ярослава Качынскага. І ёсць другая мэта, што калі для яго ўсё ж такі няма месца ў праве і справядлівасці, то ён дакладна не выйдзе з права і справядлівасці сам. Ось для яго ў гэтым выпадку вельмі важна, каб ён стаўся такім мучанікам, ось каб яго выкінулі, вышвырнулі. Ось па шчырасці я ставіў больш на тое, што гэты працэс будзе крыху больш расцягнуты і што канчатковая чыстка у праве і справядлівасці адбудзецца хутчэй за ўсё недзе там у вясну наступнага года, калі будуць складацца выбарчыя спісы ад партыі PiS. Але вельмі верагодна, што ўжо ў гэтай восені, ужо гэтай восенню пасля гэтага ультыматуму, напрыклад, пачнецца працэс ўжо такога фізічнага расколу. Бо калі пасля такога ультыматуму Ярослаў Качынскі не адрэагуе, напрыклад, на тое, што пакуль што яшчэ Матэўш Маравецкі не спыніў дзейнасць свайго таварыства, то бок ідзе на сутыкненне, так, як той камікадзе. Вось калі Ярослаў Качынскі на гэта не адрэагуе, то гэта будзе проста, ўжо, скажу так, палітычным канцом Ярослава Качынскага, бо гэта будзе азначаць, што яго ўжо сапраўды проста ніхто не паважае ў ягонай уласнай партыі. Вось мой прагноз такі, што так адбываюцца палітычныя працэсы і што вельмі верагодна, стаасункаў верагоднасці, конечно, ніколі няма, але вельмі верагодна, што Матэўш Маравецкі станецца самастойным палітыкам і будзе ствараць нейкую сваю палітычную сілу, якая, скажем так, можа мець уплыў на вынікі выбараў у наступным 27 годзе. І чакаем яго кааліцыю з ПСЛ. Добра, пра гэтую ўсю гісторыю мы даведаемся ўжо, спадзяюся, што на наступным тыдні будзе больш інфармацыі, больш падзеяў, больш падрабязнасцяў. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Заставайцеся з намі, падтрымлівайце нас і да сустрэчы на наступным тыдні.